Ужо зараз з намі на сувязі палітолог Павел Усаў. Спадар Павел, вітаем і дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечер. Перадусім хацеў бы перад тым, як падысці да тэмы перамоў, запытацца вашага меркавання, якое мы сёння абмяркоўваем у эфіры, наконт сітуацыі з Міколам Статкевічам. Дзе зараз палітык знаходзіцца, ці вся гэтая сітуацыя не шкодзіць самому рэжыму і ягоным перамовам з Злучанымі Штатамі? Ну, па тых інфармацыях, якія зараз публікуюцца, Мікалай Статкевіч знаходзіцца ў глыбокім увязніцы. Гэта лагічнае завяршэнне таго, што адбылося на мяжы. Лукашенко, зразумела, не збіраецца выпускаць яго і вызваляць, каб ён застаўся ў Беларусі. Гэта будзе праява слабасці. Як агульна і тое, што адбылося на мяжы, не ўкладалася ў пэўнае бачанне і парадыгму тых дамоўленасцяў, якія былі забяспечаны паміж Менскам і Вашынгтонам, то бок усе вязні пакуюцца ў аўтобус, вывозяцца за мяжу і ніякіх праблем. Ну а пастава Статкевіча, безумоўна, у некаторай ступені зламала, нават не ў некаторай, а ў значнай ступені зламала гэты сцэнар, бо збольшага, калі прасачыць медыа, журналістаў, зацікаўленасць не вызваленнем агульным 52 вязняў, а учынкам Мікалая Статкевіча. Усе яго каментуюць, збольшага гэта хвалебныя ацэнкі, што мужны чалавек вырашыў застацца, нягледзячы на тое, што яго можа чакаць нават смерць. То бок сам працэс, які павінен быў бы стаць трыумфам Трампа і ў пэўнай ступені нават ідэалагічнай перамогай Лукашенка, ён адышоў на другі ці на трэці план. Што, канешне, для Лукашенка персанальна, бо трэба разумець, што Статкевіч фактычна ягоны персанальны вораг, бо рэпрэсіі ў дачыненні да Мікалая Статкевіча не ўпершыню рэалізуюцца, і ён быў кандыдатам у 2010 годзе на пасаду прэзідэнта, адседзеў амаль увесь тэрмін. Таму для Лукашенка гэта фактычна не толькі палітычны вораг, але агульна вораг такі асабісты і персанальны. Нават здзіўляюся таму, што ён вырашыў яго вызваліць адным з першых, не вызваляючы, напрыклад, таго ж Паўла Северынца ці Бабарыка, ці тых яшчэ палітычных вязняў, журналістаў, у тым ліку і Белсату, а менавіта Міколу Статкевіча. Магчыма, разлічваў на тое, што Статкевіч выйдзе за мяжу і створыць унутраную напружанасць, малую вайну ў межах апазіцыйных структур за лідарства, але мы бачым, што план тут гэты не спрацаваў. І, магчыма, сітуацыя будзе агульна на сённяшні дзень развівацца не так аптымістычна, то бок, магчыма, я не выключаю гэтага, працэс вызвалення палітычных вязняў можа быць пастаўлены на паўзу, бо Лукашенка не патрэбны гэтыя нечаканасці, непрыемныя. Ну, але, як мне падаецца, пакуль што жыццю Статкевіча нічога не пагражае, бо смерць яго, ці там забойства, ці выпадкі нейкія абсалютна не на руку Лукашенка. Таму я думаю, што з аднаго боку гэты працэс перамоваў могуць пакуль што паставіць на паўзу і вызваленне палітычных вязняў, але не цалкам заблакаваць. Ну і больш таго, Лукашенка чакае аднаўленне працы амбасады амерыканскай у Менску. Калі гэта адбудзецца, магчыма, знову пачнецца вось гэты працэс гандлю. Ну вось гэта цікава, таму што, напрыклад, спадар Апекін на сваім фейсбуку казаў, што калі з'явіцца такая амбасада ў Менску, то рэпрэсіі спынуцца і большасць палітвязняў, ледь не ўсе выйдуць яшчэ да канца вось гэтага 2025 года. Спадар Павел, як вы ацэньваеце такі сцэнар? Па-першае, рэпрэсіі ўжо не спыняцца, яны будуць працягвацца ў тых самых маштабах, у якіх мы іх сёння назіраем, бо пагрозы рэальныя для рэжыму Лукашенка нікуды не дзеліся. Гэтая пагроза нават не ў апазіцыі самой,
а менавіта ў грамадстве, як бы Лукашенко не хацеў знову дасягнуць нейкага новага палітычнага кантракту і дабіцца лаяльнасці з боку насельніцтва, ён яе дабіваецца выключна рэпрэсіямі, як толькі зменшыцца ціск, то сітуацыя можа стаць абсалютна не прагназавальныя і непрадказальныя, тым больш, што азначае спыненне рэпрэсій. Спыненне рэпрэсій азначае у тым ліку адбудаванне ці на стварэнне умоваў для функцыянавання нейкіх грамадскіх арганізацый, аля квазідэмакратычных ці дэмакратычных, чаго таксама не адбудзецца, бо Лукашенко зараз рыхтуецца да кампаніі 30-го году, хутчэй за ўсё, да працэсу транзіту, перадачы ўлады нейкаму свайму бліжэйшаму сваяку, таму знову гульні ў дэмакратыю ці адлігу абсалютна не супадаюць з інтарэсамі Лукашенка і немагчыма. Ну і тым больш, тут не трэба забываць, што Беларусь знаходзіцца ў палітычнай таталітарнай прасторы Расіі, і значныя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі, залежаць ад агульных падыходаў Расіі, то у тым ліку і да Беларусі. Мы бачым інтэграцыю і ўцягванне Беларусі ў расійскія стратэгічныя праекты, таму не думаю, што нават больш упэўнены, што ніякай адлігі не будзе. Што тычыцца вызвалення ўсіх, не думаю, што гэта таксама магчыма, бо амбасада амбасадай, за гэта Лукашенко можа яшчэ заплаціць, прабачце за такое цынічнае слова, яшчэ там вызваленнем 50 чалавек, але важна для яго не столькі вяртання амбасады, колькі далейшы працэс адмены санкцый, бо гэта асноўная умова стабілізацыі гаспадаркі і эканамічнай сістэмы, то бок Беларусь калій, магчыма, нейкія нафтаперапрацоўчыя заводы, з якіх будуць знятыя санкцыі, магчыма, адкрыццё чыгуначных спалучэнняў. Зараз на гэта немагчыма з прычыны такой пазіцыі Літвы і Польшчы мы назіраем зачыненне межаў, таму я думаю, што Лукашенко будзе прасіць Трампа, як Варшава просіць Кітая паўплываць на Беларусь, то я думаю, што Лукашенко будзе прасіць Вашынгтон паўплываць на Літву і на Варшаву з тым, каб ўсё ж такі межы былі адчыненыя, адкрытыя. Павал, прапановваю вярнуцца яшчэ вось да гэтай тэзы наконт таго, што сацыяльная дамова, новы сацыяльны кантракт паміж Лукашэнкам і беларусамі немагчымы. Вось ужо згаданая публікацыя Апейкіна, дзе ён якраз прыводзіць контраргументы для гэтай тэзы. Ён згадвае і 25 тысяч удзельнікаў Менска паўмарафону, і вось афіцыйна колькі там 120 тысяч удзельнікаў святкаванняў Дня горада ў Менску, шматтысячнае святкаванне такіх жа святаў па іншых абласных цэнтрах, то усе гэтыя тысячы і тысячы людзей, што гэта як не контраргумент вось да тэзы, што сацыяльны кантракт новы немагчымы. Хто гэтыя ўсе людзі тады? Ну, яшчэ можна прыгадаць 1000 арыштаваных па справе беларускага гаюна. Это з таго, што мы ведаем. Арыштаванні, затрыманні, новыя справы працягваюцца, і штодня гэта адбываецца. Людзі атрымоўваюць прыгаворы, забіваюцца палітычныя вязні, той жа Паднебенны, так, гэта драматычная справа. Тое, што нехта ўдзельнічаюць у марафонах, калі гэта не палітычныя нейкія дэманстрацыі і пахвала для Лукашенка, гэта адно, але адначасова мы бачым, наколькі жорсткі ідэалагічны палітычны кантроль у школах, ва універсітэтах, наколькі зараз развіта данасіцельства. Канешне, ва ўмовах тэрора вельмі лёгка прымусіць людзей удзельнічаць ва ўсім чым заўгодна, бо адмова ад удзелу, калі, напрыклад, туды пасылаюцца на нейкія мерапрыемствы, мэта накіравана са школаў, з прадпрыемстваў, адмовіцца ад удзелу ў такіх мерапрыемстваў азначае, фактычна паставіць сябе пад пагрозу, бо такія людзі з уласнай пазіцыі выяўляюцца і рэпрэсуюцца, таму, канешне, адбываецца мімікрыя пад сённяшнюю палітычную сітуацыю, цяжка чакаць ад людзей нешта іншага, але гэта не вяртанне да сацыяльнай ці палітычнай дамовы, якая азначае
падтрымку існуючага рэжыму і існуючай палітыкі. Гэта ці абсалютнае пагоджанне, згода з палітыкай Лукашенка. Ёсць маўклівае прыняццё рэчаіснасці, вымушанае прыняццё рэчаіснасці, бо людзі вымушаныя функцыянаваць, асабліва разумеючы, што у бліжэйшы час ніякай зменаў унутры Беларусі не адбудзецца. І нават не зменіцца нічога, калі Беларусь наведае Дональд Трамп, спадар Павел? Нічога не зменіцца. Я не думаю, што ён... Не выключаю гэтага, не думаю, што гэта адбудзецца ў бліжэйшы час. Невядома мэта такога візіта, хаця, канешне, сітуацыя непрадказальная. Яшчэ раз падкрэслю, для Лукашенка вельмі важна захаваць унутраную стабільнасць і не справакаваць новы крызіс. Адліга, вяртанне нейкіх інстытуцый у Беларусі абавязкова можа справакаваць крызіс у 30-м годзе, які ўжо сістэма не вытрымае. Усе гэта разумеюць. І зараз настолькі гайкі закручаны, што мы знайшліся, калі параўноўваць з Савецкім Саюзам, у перыяд неосталінізацыі за часоў Брежнева і яшчэ большага контроля за часоў Андропова. І ось гэтая адліга, з якой мы сутыкнуліся ў савецкія часы, была магчыма толькі з прыходам да ўлады Гарбачова пасля 2 гадоў з моманту смерці Андропова в 85-м годзе, і толькі змена галавы дзяржавы спрычынілася да адлігі. Лукашенко ўжо да гэтай сітуацыі не вернецца. Таму, канешне, кожны мае права на сваё меркаванне, але я сыходжу перш за ўсё з разумення ацэнкі прыярытэтаў для Лукашенка і для сістэмы. Ён у гэтых умовах на сённяшніх, якія склаліся ў Беларусі, адчувае сябе значна больш комфортна, чым і адчуваецца гэта, чым гэта было да 20-го году. Тым больш, што для сістэмы, якая ўвесь час вымушана мабілізавацца для выкрыцця унутраных пагроз, неабходнасць кантраляваць знову працэс з'яўлення нейкіх арганізацый, актыўнасці, а гэта ж ўсё роўна трэба кантраляваць. Это велізарныя затраты, перш за ўсё і псіхалагічныя, і перш за ўсё эканамічныя. Ну, яшчэ раз падкрэслю, што азначае адліга. Адліга азначае, што гэтае, калі мы бярэм гэтае слово, азначае, што людзей не будуць выкідаць за межы, а яны застануцца ў Беларусі. Якраз такі мы назіраем абсалютна адваротны працэс. Людзей будуць выкідаць, будуць змушаць да выезду, нават тых, хто там быў адпушчаны не па дамоўленасцях, будуць для іх ствараць такія умовы, калі яны не знойдуць працы, калі іх будуць данімаць, тэлефанаваць, это псіхалагічны ціск, і людзі будуць вымушаны выехаць. А праблему з эканомікай у выніку будуць вырашаць пакістанцамі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Павел Усаў, палітолог, у нашым эфіры быў. Дзякуй вялікі.